пачаткам навучальнага года для дзяцей з асаблівасцямі развіцця з'явіліся новыя магчымасці. У вёсцы Клейнікі адбылося урачыстае адкрыццё дзіцячага карэкцыйна-развіваючага цэнтра. У Брэсцкім раёне гэта першая установа падобнага тыпу. Падрабязней у наступным матэрыяле. Дзень незвычайнай школы стала вялікай падзеяй у жыцці дзяцей, якія маюць асаблівасці развіцця. У Брэсцкім раёне на ўліку знаходзіцца больш за 700 такіх дзетак. Сёння ў вобласці працуе 21 карэкцыйна-развіваючы цэнтр. Але ў Брэсцкім раёне гэта першы. Практыка паказвае, навучанне ў такіх установах дае вельмі добрыя вынікі. Процент, скажем так, выздоровления или имеющих положительную динамику составляет порядка 50%. Поэтому жизнь диктует, что такие центры должны быть и что они выполняют свое основное, главное предназначение. На будаўніцтва цэнтра з раённага бюджэту было выдаткавана каля 500 мільёнаў рублёў. Адчувальная і дапамога спонсораў. Сваю лепту ў развіццё цэнтра ўнесла таксама Юлія Скалкович, уладальніца тытулу «Мисс Беларусь 2012». Хотелось просто сделать этот день и так без того радостный, еще более красивым. Вот такие красивые цветочки мы подарили в вазонах. Ну, надеялись, чтобы первый день открытия сделать еще более красочную, радостную для детей. Карэкцыйна-развіваючы цэнтр разлічаны на 5 вучнёўскіх месцаў. Заняткі ў цэнтры будуць праходзіць па такім жа графіку, як і ў звычайных школах, а прывозіць на іх дзетак будзе спецыяльны транспарт. У новым цэнтры знаходзіцца 12 кабінетаў, сярод якіх спартыўная зала, навучальны клас, гульнявыя пакоі і нават кухня. Для наших детей очень важно уметь обслуживать себя в быту, приготовить какие-то нехитрые бутерброды, разогреть чай. И вот мы этому будем их обучать. Спецыялісты карэкцыйнага цэнтра ў Клейніках будуць займацца нават з тымі дзецьмі, якія раней лічыліся ненавучальнымі. Дзякуючы гэтаму упершыню ў сваім жыцці ў школу пойдзе 5 хлопчыкаў і дзяўчынак. Марыя Тройніч, Васіль Пахоўскі, абласныя навіны, Брэсцкі раён.